Коля, гляди, што гэта за птушка? Не ведаю. Яна нізка лётае перад дажджом. Гэта ластаўка. Так, ластаўка, першая літара Л. Прывітанне, сябры! Прывітанне! Сёння з намі Паліна, Ніколь. І я, Слімачок. і я, Юля. І разам мы працягваем вывучаць літары беларускага алфавіту. Угу. Дзяўчаткі, якую літару вывучаем сёння? Л. Л, сапраўды, як у слове. Ластаўка. Сёння мы будзем вучыцца пісаць літару Л. І для гэтага нам спатрэбіцца Я ведаю. Паднос. Слімачок. Так, паднос. Далей, што яшчэ? Манка. Манка і Пальчики. пальчики. Слухайте мелодию и повторяйте за мной рух. Раз. И раз. Великая литера. И маленькая. Раз. И раз. Поспробуйте, девчатки. Калі ласка. Полина. Раз. И раз. Атрымалася. Так, і вельмі прыгожа. Ніколь, а ты? Раз. І раз. Вельмі прыгожа. Цяпер, калі мы ведаем рух, як пісаць літару Л, самы час перайсці да сапраўднага пісьма. Але перш-наперш мы зробім руханку для пальчыкаў. Руханку. Гатовыя? Так. Уявіце літарку Л вось так. Потым вось так. Потым вось так. Вось так. І гэтаксама вось гэтым ракурсам. Оп! О, так я магу. Л. Л. Вось самы час перайсці да пісьма. І ў гэтым нам дапаможа Хто? Я. Слімачок. Мы пачнем пісаць літарку Л там, дзе ў слімачка раток. Вось тут. Слухайце мелодыю і паўтарайце за мной. Раз і раз і. Вось так. Паспрабуем яшчэ адну вялікую літару Л. Раз і раз і. Вось так. Потым абавязкова выберыце самую прыгожую літарку. У мяне, напрыклад, гэта літара нумар 1. І пастаўце падабаечку. Ці, напрыклад, усмешку. Вось так. Дзяўчаты, паспрабуйце цяпер вы, калі ласка. Цудоўна. А цяпер Ніколь, калі ласка. Вялікія атрымаліся. Цудоўна. Цяпер пяройдзем да маленькай літары Л, дзе ж пішацца яна. І зноў мы шукаем, дзе ў слімачка раток. Ставім кропачку, каб пачаць рух. Пачынаем. Раз і раз і. Вось так. І другую літарку. Раз і раз і. Потым абавязкова выбірайце самую прыгожую. У мяне, напрыклад, вось гэтая. І падабайку. Падавайку. Дзяўчаты, а цяпер паспрабуйце вы, калі ласка. Вельмі прыгожая. Так, Ніколь, ты? Сябры, дзякуй, што былі з намі. Мы навучыліся пісаць літару Л. І кажам вам да пабачэння. До побачення. До зустрічі, сябры! Пакуль!